пару разоў фашысткай мяне назвалі тады. Нават калі гэта была расійскамоўная супольнасць, я б выбрала такую, чым то, дзе все будуць размаўляць па-беларуску, каб спадавацца свайму начальніку, шчыра кажучы. Мне здаецца, што мы вельмі шмат пераживаем за тое, на што мы не маем уплыву. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук у студыі, а маёй госцей сёння будзе выдатная беларуска, якая прыляцела адмыслова для запісу ў гэтай праграмы з далёкай, але такой блізкай кожнаму беларусу Ірландыі. Наталья Артёменко. Прывітанне, спадарыня Наталья. Прывітанне, Зміцер. Ну, звычайно, я ж таки представляю не просто, что вот там с Ирландии, там с Шотландии, с яшчэ адкуль-небудзь чалавек нам рассказывае сваё бачанне нацыянальнай ідэі, але ўсё ж таки, калі ёсць што сказаць, а про Наталью ёсць што сказаць. Спецыялістка ў галіне кіравання і арганізацыі. У свой час шмат гадоў працавала прадстаўніцай рэктара універсітэта Лазарскага ў Варшаве. Была таксама ў свой час адна з заснавальніцаў гомельска ЗБС, згуртавання беларускіх студэнтаў, моладзевай фракцыі суполкі АГП. Не, заснавальніцай АГП не была. Не заснавальніцай, ну але была у моладзевай супольцы. Ну і таксама займалася скаўцкімі арганізацыямі, заснавальніца фактычна гэтага скаўцкага руху у сябе ў Гомелі, які называлася беларускі выведнік. Про гэта мы таксама, я думаю, пагаворым, потому что вельмі цікавая тэма. Карацей кажучы, шмат усяго. Што самае дзіўнае, Наталья калі сказала: ну вот мае дасягненні, чым тут можна пахваліцца, 4 дзяцей. Это жартам ці вот сапраўды лічыць? 4 дзяцей, ну гэта не праблема. 4 дзяцей, калі адзін з іх з аўтызмам, гэта можна пахваліцца. Гэта дасягненне. Тым не менш, Наталья, вот я пералічыў, і так бачна, калі там моладзевая арганізацыя АГП, скауты, ЗБС, то есть зразумела, што у гэтым руху беларускім нацыянальным, ну вы как бы не новы чалавек. А як вы ввогуле прыйшлі да гэта? Адкуль это? Прычым, ну лічыцца, што Гомель, ну трошечку как бы там где-то там блізка да Расіі, вялікі расійскі ўплыў і гэтак далей, што там можа быть не вельмі моцныя вось гэтыя беларускія настроі, прабеларускія, ці не? Вот адкуль гэта у вас? Калі я была ў 8 класе, я побачила першы раз хіба ў жыцці жанчыну, якая размаўляла па-беларуску. Яна вела нейкі тэатральны гурток у палацы піянераў, куды я хадзіла на саломку. І я стала размаўляць пра гэта з мамай, і што было б вау, круто, можа быць, мець нам штосьці такое сваё. І так, што трэба было бы штосьці змяніць, рэформы правесці. І моя мама сказала такую вельмі крутую фразу, што рэформы трэба пачынаць з сябе. Вось так гэта было, і насамрэч я пачала размаўляць па-беларуску, калі я не ведала нікаго, акрамя настаўніцаў беларускіх моваў асабіста. І пасля проста людзі сустракаліся пазней. І як гэта было? Я маю на ўвазе, якое было стаўленне ў людзей наўкол, таму што я не адзін раз чуў і сутыкаўся, асабліва вось у тыя там, скажем, папярэднія гады. І вось, да прыкладу, Анастасія Калашнікова, вось наша гераіня таксама нашай праграмы, расказвала, што калі яна там дзесьці у там 2000-х там годах з сяброўкай вырашыла пачаць гаварыць па-беларуску, то шмат было хейту, прычым больш было хейту, а яна, в прынцыпе, ў Мінску-то была, больш было хейту з боку беларускамоўных, якія казалі про тое, што слухайте, вы тут как-то вот карава гаворыце, не псуйце сваімі там этими дрэнным валоданнем мовы нашу чыстую матчыну і гэтак далей, лепей вы там по сваёй па-расійскай. Вот у вас як было? Ну я пачала размаўляць так па-беларуску, акрамя права. Гэта было год пазней, калі мне было 18 на першым курсе, і гэта было яшчэ апошні год 90-х. І
Ну, пару разоў фашысткай мяне назвалі тады в аўтобусах, такое нешта. Але я ўжо пачала, я ўжо не скончыла, я ўжо там без всялякіх кампрамісаў і так далей. Мае две лепшыя сяброўкі былі беларускія філолагі. І ніколі ад іх я такога нічога не чула. В Гомеле ніколі я такога не чула, шчыра кажучы. Можа быць, таму што нас было ўсіх там чалавек 50 такіх маладых людзей. І ну, мы былі каштоўнасцю адзін для аднога, мне здаецца. Адзін для аднаго, а для грамадства вот якая была ўсё ж таки стаўленне ў грамадства і як вы ацэньваеце увогуле Гомельшчына гэта ну вот з пункту гледжання нейкай такой нацыянальнай цэнтрычнасці, ідэнтычнасці, свядомасці, гэта які рэгіён? Это беларускі рэгіён? Ну, безумоўна, гэта беларускі рэгіён і я думаю, што калі правесці не ведаю, ці яны праводзяцца з разбіўкай так на вобласці і так далей, нейкія там даследаванні па ідэнтычнасці, не будзе гэта сильно адрознівацца ад гарадзеншчыны. І, ну, напрыклад, наша скаўцкая арганізацыя, праз яе прайшло, ну, адназначна больш за 200 дзяцей. Мы рабілі летнікі ўлетку, куды ездзілі 50 дзяцей, гэта, і бацькі іх адпраўлялі, в прынцыпе, там з 3 дзяўчынамі, которым было 19-20 год, і не баяліся гэта рабіць. З расійскамоўных сем'яў. Мы все былі беларускамоўныя, яны ведалі, што ў нас летнікі там цалкам все па-беларуску. Мы таксама з дзецьмі сустракаліся кожны тыдзень, гэта таксама было все цалкам па-беларуску. Вось такое было стаўленне. Яны нам давяралі. Мне здаецца, гэта таксама быў нейкі паказчык такой якасці, калі людзям залежыць на тым, што яны робяць, што гэта не проста нешта там для галачкі. А калі ты беларускамоўны, то ты ўжо шчыры, і ты ўжо будзеш рабіць гэта так сур'ёзна, грунтоўна. То есть беларуска цэнтрычнасць, беларускамоўнасць гэта как бы як знак якасці, што ну, вот, на гэтых... Мне здаецца, раней так было. Насамрэч, калі я першы раз гады пазней і не в Гомеле, а ў Менску сустрэлася з людзьмі, якія былі такія просто ну, не так мілыя да сваіх як бы беларускамоўных, я была ў шоку, шчыра кажучы, таму што у Гомеле мы маглі мець вельмі розныя адносіны там паміж сабой, але мы заўсёды былі разам, калі гэта было што-то там паблік. Мы заўсёды былі разам, калі мы былі ў Менску. І гэта была вельмі такая, ну, вельмі цікавы вопыт у параўнанні з тым, што я як бы бачыла пазней. Як вы думаеце, ці не гаворыць гэта пра вот гэтую рысу беларускую пад назвай тутэйшасць, што, маўляў, ну вот мы, можа, з ім как бы дзесьці ў чымсьці не пагаджаемся, мы там как бы розныя погляды маем, але ён свой. Ён, умоўно кажучы, гомельскі, там ці маладзечанскі, там ці віцебскі, ці гродненскі. То, што гомельскі адназначна, гэта зусім... Ну, я маю у сябе тут, а калі вы выязджаеце ў той же самы Мінск, ты ж это, а хто ты такая? Ты ж не мінская, там... Ну, я думаю, што гэта было больш з-за таго, што нас было не шмат. І мы просто не маглі, як бы, яшчэ адзін адному псаваць, не ведаю, нервы, настрой і так далей. Таму што, ну, як бы, сапраўды мы былі каштоўнасцю адзін для аднога, мне здаецца. Ну, вы хіба бачылі, я так в інтэрнэце бачыла, што нават у Варшаве была недавно сустрэча гомельскіх. Угу. Я не ведаю, ці была сустрэча гарадзенскіх. Была, вот, і яны адзначалі гэты свой дзень, як там он там называецца. Я ж, вот, бачыце, зусім іншы, не тамашні, не тутэйшы, але не з таго месца, так магу не ўсё ведаць. На ваш погляд, вось гэтая тутэйшасць, яна сапраўды, як вы да яе ставіце? Вот як чалавек беларускацэнтрычны. Знаете, я ўсё жыццё, ну, как бы лічыў, ну, что это такое, что это за няегласць нейкая, что за тутэйшае, чаму не беларусы, вот горда, а потым пачуў такое меркаванне, што можа гэтая тутэйшасць менавіта беларусаў і выратавала як нацыю. А вам не здаецца, што гэта просто як бы слова? Я не ведаю, раскажыце. Ну, ну, калі ты пішеш нейкую навуковую працу, ты робіш такі слоўнічак на пачатку. І ты вызначаеш там, напрыклад, гэтае слово значыць дакладна вось гэта ў гэтым артыкуле ці дзесьці. Гэта слово значыць гэтым. Калі мы, напрыклад, замест беларускасць падставім тутэйшасць, ці гэта будзе зусім іншае вызначэнне? Вось у мяне пытанне заўсёды.
А як Ці вы мы, ці мы не маем на ўвазе тое ж самае. Вось што вы маеце? Якая розніца паміж беларускасцю і тутэйшасцю вось вашым разуменні, Зміцер? у маім разуменні, калі ты тутэйшы, то ты вот как бы, ну табе можа быць блізка, табе баліць вот за гэты твой кавалачак зямлі, на якім ты сядзіш, умоўна кажучы, там альбо за твае 3 соткі, альбо ў лепшым выпадку можа быць за твой горад, а ўсё астатняе как-то вот, ну как по барабану. Ну вось зараз для мяне это вельмі проста, тому што улічваючы Чарнобыль, я ведала заўсёды, што ў Гомеле я не буду вырашчваць сваіх дзяцей, расціць дзяцей, і што мы будзем хутчэй пераязджаць. Ну мы з мужам як бы планавалі это шмат дзесяцігоддзяў, што мы будзем жыць так на захад ад Мінска. Таму ну, для мяне гэта так не было. Просто, вельмі проста, таму што ну, Гомель не лепшае месца в сэнсе радыяцыі на выхаванне дзяцей. Все проста. Ну, гэта зразумела. А калі вот так вот вы ўсё ж таки як ну, беларусацэнтрычны чалавек, вот як вы на гэтае такое вот стаўленне беларусаў да сваёй нейкай вот ну, разумення сябе саміх ставіць? Ну не ведаю, мне няма такога разумення. То есть, ну, как бы мои сябры з 90-х, пачатку 2000-х, гэта людзі, ну, якіх я там вельмі люблю, не гледзячы на то, што там мы не шмат з кім перасекаемся зараз. Але ну, я б не сказала, што гэта тутэйшасць, што там большасці балела б толькі за Гомель. Ведаю пару чалавек, якія так кажуць, але все роўна яны робяць унёсак, напрыклад, навукай сваёй у агульнабеларускія нейкія справы. Як вы думаеце, вот калі прыгадаць асабліва вось гэтыя вашыя скаўцкія летнікі, калі рускамоўныя людзі спакойна аддавалі сваіх дзяцей беларускамоўным, ну, як это правильно сказаць, настаўнікам? Скаут-лідарам. Лідар, да. О, бачыце як. То есть гэта пра што сведчыць? Ну, апроч таго, што как бы знак якасці і ўсё астатняе, гэта глобальна, калі паглядзець, што беларусы гатовыя вярнуць сабе вось гэтую беларусацэнтрычнасць, мову і ўсё астатняе. Ну, паглядзіце, што зараз адбываецца, Зміцер, колькі людзей стала размаўляць па-беларуску. Параўнанні з тым, што было ў 90-х. Ну, параўнанні з тым, што было ў 90-х, можа быць і как бы вау, але ў параўнанні з колькасцю беларусаў, ну, это пару адсоткаў усё адно. Ну, я ніколі не бачыла чалавека, які б сказаў, што мы дзеці не паедуць у летнік альбо не будуць хадзіць да вас, таму што вы размаўляеце не на той мове. Вось шчыра. Можа быць, такія былі, але ну, я такога ніколі не чула. І не чула пра тое, што хтосьці з сяброў нашых дзяцей, выведнікаў, напрыклад, камусьці бацькі такое сказалі. А як вы лічыце, вот по выніку, вот вы сказали, больш за 200 дзетак прайшло праз гэтыя ваши летнікі, беларускамоўныя летнікі? Прабачце, толькі гэта не былі толькі летнікі, гэта было так хутчэй штотыднёвыя сустрэчы, такі нармальны скаутынг, ну, і плюс летнікі. Праз вашу ініцыятыву, скажем так, прайшло. По выніку яны выйшлі больш беларусацэнтрычнымі? Так, думаю, што так. Слухайце, яны не ведалі там изгиб гітары жоўтай, яны зато все ведалі пагоню на памяць. Мы спевалі з гітарай все беларускія песні, там, ну, і гэта была норма для іх. І гэта просто тое, што з дзяцінства ідзе. Мне здаецца, гэта просто немагчыма пасля нічога з гэтым зрабіць ужо. То есть атрымліваецца, што вось, то есть залежыць ад таго, што будзе закладзенае і не толькі бацькамі, але вот тымі людзьмі, якія апынуліся побач. Скаут-лідарамі, там, я не ведаю, там нейкімі сябрамі, там, настаўнікамі. Безумоўна, бацькі все роўна будуць заўсёды галоўную ролю адыгрываць, але вось моя ідэя таго, як мы можам змяніць, яна не змянілася за гэтыя там 20, больш за 20 год з таго часу, як мы пачалі рабіць гэтых выведнікаў. І зараз мы таксама там думаем пра некаторыя рэчы. Паглядзіце, што робяць вось дзяўчыны ва Вроцлаве з клубам «Спадчына». Гэта просто вось гэта тое, што так, вось гэта тое, што ідэнтыфікуе гэтых дзяцей пасля маладых людзей, з якімі яны займаюцца. Калі вы з'ехалі з Беларусі? У 2005, бо я ў 2006 яшчэ вярталась на плошчу. А пасля яшчэ я 1 год была ў Беларусі пасля гэтага.
Вы так сказали, вярталась на плошчу, ведаеце, як такое, так жыву сваім жыццём, потом так 2006 год, плошча, мне трэба. Я толькі пераехала ўлетку, як бы атрымала працу, пераехала в Варшаву, і ну і так і было, да. Ну, вот глядзіце, атрымліваецца 2005 год, сёння мы маем 24 год, гэта ну амаль 20 гадоў. І вы гаворыце са мной по-беларуску. Ваши дзеці гавораць по-беларуску і по-англійску. Ну, прынамсі, тых, каго я там пачуў, можа, не ўсе, але тым не менш гавораць по-беларуску. Навошта вам гэта? У сэнсе. Вось, Зміцер, то, што я хацела вам сказаць, вы бы не запыталі паляка, які жыве там в Ірландыі, чаму он дагэтуль ведае польскую, правда? Таму што у Польшчы ён таксама гаварыў па-польску, а пераважная большасць... Я в Беларусі размаўляла па-беларуску. Мне здаецца, гэта выбар, просто упартасць нейкая такая. Ну, для некаторых людзей то, што добра і то, што кепска, гэта вельмі важна. Хіба для мяне это просто так. Ну вот вы такі упарты чалавек, у вас вось гэты сядзіць стрыжань беларускі у сэрцы, у душы, у мазгу, ва ўсім астатнім. А як вы лічыце, наколькі гэта увогуле патрэбна беларусам захоўваць нейкую такую прывязку да беларускасці? Асабліва калі... Да мовы вы маеце на ўвазе да ўсяго яшчэ іншага? Традыцыі, гісторыі, культура, спевы, там, да ўсё, што заўгодна. Ну, гэта ніхто ніколі не вырашыць за іх. Хіба што мы створым, зноўку, такія нейкія рэчы, як скаутаў, напрыклад. Калі дзеці будуць прыходзіць, будуць рабіць нейкі цікавы крафт, так далей. Але таксама летнік будзе па гісторыі Беларусі, як у нас былі. Другі летнік будзе па традыцыйнай культуры і так далей. І, ну, вось так. Я не ведаю, я не магу сказаць за іншых людзей. Я ні разу нікому не сказала, размаўляй па-беларуску са мной. Альбо размаўляй па-беларуску. Все людзі просто навокала не... Хто праз год, хто праз 5 і так пераходзяць. Так што... На беларускую. За мяжой. Ну, мне здаецца, за мяжой нават больш зараз пераходзяць, чым Беларусі. Потому что я, напрыклад, ведаю шмат вельмі людзей, якія просто ніяк не былі не звязаныя ні з якімі палітычнымі ідэямі, ні з якой беларушчынай. І калі яны пераехалі просто, ну, там, зусім не звязаныя ні з чым з гэтым людзі, пераехалі за мяжу, яны раптам адчулі, што яны беларусы. Некаторыя, вот, калі вайна пачалася, Расеі супраць Украіны, ну, але вельмі не захацелася ўжо быць сім рускім. Да, але глядзіце, мы гаворым пра вось гэтыя тэктанічныя змены, якія ў свядомасці адбыліся. Яны адбыліся калі мы кажам менавіта пра тэктанічныя, умоўна кажучы, змены. 20-й год частка, 22-й год у другой часткі. Ну, у трэцяй часткі і ні 20-й, ні 22-й ніякіх зрухаў не зрабілі. Да, ну, можа яшчэ тьфу-тьфу-тьфу, такого кшталту зменіць. Але калі браць до 20-го года, ведаеце, я калі до 20-го года вот размаўляў з гасцямі на тэму пра нацыянальную ідэю, я заўсёды казаў, ну вот глядзіце, столько людзей за ўсе часы папярэднія беларусаў з'ехала з Беларусы в эміграцыю з розных прычынаў, там эканамічных і палітычных, потому что палітычна з'язджаць, як это не дзіўна для каго не пасля 20-го года пачалі, і пасля 6-го года з'язджалі, і пасля 96-го года з'язджалі таксама, і пасля, то есть беларусаў, ну, некалькі мільёнаў дакладна. Такой вот, нават калі браць вот такой з найноўшай гісторыі эміграцыі. Але дзе яна? Вот апроч таго, што мы там раз на год до 25 сакавіка з Канады до нас прыходзіць віншаванне ад Рады БНР, ну, больш нічога пра беларускую дыаспору не чуваць. Не, ну, так, Зміцер. Ну, так а што было? Зараз столькі розных там мітынгаў, сустрэч. Зараз, да, я кажу, до 20-го года. Так, то есть, такое адчуванне, што вот раней, пакуль што было у беларусаў асноўнае такое жаданне, калі ты з'ехаў, нават вымушана. Ты з'ехаў, ты разумееш, што ты з'ехаў, ты ўжо тут, і поэтому, ну і этую Беларусь, на ей там уже крыж, хутенька. Не, так не было. Я, напрыклад, прыехала сюды ў 2006-м, і тут былі суполкі, якія ладзілі каляды беларускія в кавярнях, якія ладзілі канцэрты.
дзе запрашалі Алеся Пушкіна перформансы свае правесці. Гэта так не было, што так не. Тут было такое, ну, я б сказала, цалкам насычанае такое жыццё. Пасля эти людзі трошкі ўжо там падрасталі, хіба мелі сем'і, это было ўжо так, можа быць, на нейкі час не так актыўна ўсё, але гэта было заўсёды задоўга да таго, як я тут прыехала сюды. То есть, умоўна кажучы, вот гэты тэзіс, які мне падаваўся да 20-го года вельмі таким відавочным, што беларус з'язджае з Беларусі і праз, умоўна кажучы, 3-6 месяцаў Беларусь знікае, зато з'яўляецца новы паляк, немец, канадыец, аўстраліец. Это не... Я так не думаю зусім. Чаму? Ну, таму што я бачыла, калі я сюды прыехала. Можа быць, это тое ж самае, што ў нас было в Гомелі. Калі тут было не так шмат беларусаў, беларускамоўных, прынамсі, в Варшаве, гэта таксама была вельмі вялікай каштоўнасці сустрэцца, падтрымліваць адзін аднога. Можа быць, больш, чым калі ўжо стала вельмі, ну, як бы больш людзей. Можа быць, гэта з гэтым звязана. Але я бачыла, як людзі тут зарганізоўваліся. І гэта не было, як там, калі я хочу штосьці ў Гомелі, я гэта раблю. Гэта было так, што там я могла просто прыйсці на нейкі там канцэрт, там все было зроблена. Там былі спевы, там былі танцы. Ну, это тут в Варшаве, а па ўсім астатнім свеце. Я не Таму што я калі я размаўляў з людзьмі, якія даўно жывуць за мяжой, от, напрыкладу, далёка хадзіць не трэба. Адна з лідарак Крыві, Вераніка Круглова, якая на сённяшні дзень ужо там 25 ці 6 гадоў жыве ў Берліне. У 22-м годзе мы з ёй у Берліне записывалі праграму, яна, прыгадваючы 20-й год, кажа, на той момант, кажа, я жыла ў Берліне 23 гады. Мне здавалася, што я ведаю усіх там 4,5 беларуса, якія жывуць у Берліне. А здарыўся 20-й год, мы прыехалі на Александр-Плац 10 жніўня. І я убачыла столькі беларусаў і столькі чырвона-белых сцягоў, што мне вочы такія сталіся, і я думала, дзе вы ўсе хаваліся ў гэтым Берліне. І тое ж самае мне расказвалі і во Францыі, і ў Брытаніі. Я уже не кажу про ЗША, дзе апроч Нью-Йорка, вот дзе была ўсё ж таки база, дзе там і царква беларуская, больш нідзе асабліва беларусаў і не было. Нібыта. А зараз яны ёсць ва ўсіх суполкі, ва ўсіх буйных гарадах ЗША. Канада, вот апроч Торонто, здавалася, неманіку. Я уже не кажу про Новую Зеландыю, Аўстралію і ўсё астатняе. Ціха, моўчкі не было. А тут на. А вам не здаецца, што это тое ж самае, што ў 20-м годзе было? Калі людзі выйшлі на марш, яны не маглі паверыць, што гэта вось яны такія самыя. Просто это ж таксама пытанне арганізацыі, правда? Ці хтосьці арганізаваў гэтую сустрэчу, ці хтосьці сказаў, што давайте зробім то. І гэта мне здаецца... То есть гэта такая штука, што людзі заўважылі, што яны такія ж самыя у нечым. Калі яны выйшлі на гэтыя пляцы у Беларусі альбо ў іншых краінах. Дайце, былая прэзідэнтка згуртавання беларусаў Амерыкі Надзея Нортан мне как бы сказала, калі я спытаўся, што, ну вот як, чаму 20-й год, вот чаму, што здарылася з гэтымі беларусамі, якія там, хто нават десяткі гадоў пражыў у ЗША, нідзе ніяк у беларускай вот гэтай сферы жыцці там дыаспары не адсвечваў, і раптам яны ўсе выйшлі. Яна сказала, тое, што здарылася ў 20-м годзе у Беларусі, яно як бы вот сашкрэбла вот эту усю нейкі налёт абыякавасці там, а можа такі трэба, там яшчэ невядома чаго, вот это бетон, і адтуль вылезлі беларусы. То есть вот што, каб беларус сваю беларускасць нейкую праявіў, яго нешта вот такая шкрэбануць павінна, ці то вайна, ці то рэвалюцыя, ці то яшчэ што? Магчыма, не ведаю. Ну, паглядзіце, колькі было... Ну, я не ведаю. Я просто больш з тых старых, якіх не надо было аж так шкраваць. З тых старых. Вот бачыце, ну не ўсе ж... Як это... Хтосьці, я не памятаю, уже сказаў, што беларусы дзіўны такая народ, які не нараджаецца, а становіцца беларусам. Тут я цалкам згодна. А гэта нормально? Ну, можа быць, і ненармальна. Ну, але калі не мы гэта зробім, то нашы дзеці пасля будуць думаць, кім яны павінны станавіцца. Лепш ужо
Мне здаецца, чым раней, тым лепш. То есть вось гэтыя две душы вот где-то вот з імі мы і нараджаемся і потым выбіраем, якую ж мы душу сабе бяром, да? Зміцер, мне здаецца, это все значна прасцей. Просто людзі адчуваюць себя беларусамі і в пэўным сэнсе просто дабудоўваюць сабе тыя клёцкі, якіх не хапала. Не хапала мовы, ну, значыць, вывучылі, не хапала культуры, пачыталі, там, не ведаю, Сарлова пачынаючы штосьці і пераходзячы да чагосьці больш сур'ёзнага. Караткевіча ўрэшце пачыталі. Ну і можа быць, нам трэба таксама зрабіць нейкія такія падручнікі, як быць беларусам, з нейкімі такімі падставамі і адсылкамі, што пачытаць яшчэ, дзе паглядзець і так далей. Як быць беларусам? Як стаць беларусам? Ну, альбо што павінен ведаць кожны беларус, але это Не, ну для таго, каб чалавек, які не адчувае сябе беларусам, ну і якому, в прынцыпе, какая разница на каком языке, для того, каб ён адкрыў хаця бы вось гэтую, умоўна кажучы, даведнік ці падручнік, ну нешта ж павінна яго прымусіць. Ну, мне здаецца, па-першае, нікого не прымусіць, калі ён не адчувае сябе беларусам. Ну, добра, неправільнае слово, да, каб ён спадвігла яго вот адкрыць. На якой мове таксама, мне здаецца, ну, шмат расійскамоўных вельмі крута ведаюць гісторыю. Я разумею, но вот чалавек вот жыве па-за вот этими кантэкстамі, каб яго, ну, каб ўсё ж такі ён, ну, умоўна кажучы, нейкім чынам перайшоў на светлы бок, каб ён даведаўся, як ён нейкім чынам павінен, ну, зацікавіцца. Ну, Зміцер, ён дзесьці дакрануцца да гэтага павінен. Вот, вось моя ідэя, як бы, якую я маю ўсё сваё дарослае жыццё, это тое, што калі мы не зробім крутыя розныя, не аднолькавыя там, але розныя класныя арганізацыі для дзяцей, то мы не зварухнем гэта, бо праз дзяцей пасля і бацькі пачнуць там, можа быць, штосьці глядзець, але прынамсі чарговыя пакаленні будуць ведаць тое, што павінен ведаць кожны беларус. Прычым гэта не павінна быць ніколі адно і тое ж паўсюль, каб мы ўсе былі розныя таксама, але... Бачыце, з-за таго, што у нас вельмі мала, як вы не адзін раз сказалі, вось такіх вось беларусацэнтрычных, атрымліваецца у нас такая незразумелае замкненае кола, таму што для таго, каб мы кажам, для таго, каб, то есть беларускасць, у беларускасці павінны выхоўвацца дзеці ад самага пачатку, ад самага дзіцячага садку. А для того, каб... Ну, это в ідэальным свеце, але, ну, калі ім будзе 15, і яны прыйдуць клуб спадчына ў Вроцлаве, я думаю, што таксама можа быць вельмі добра для іх. Вось гэта моя ідэя. Да, але калі вот у ідэальным свеце, то есть вот як вам бачыцца ўсё ж таки як чалавеку, які вот с адукацыяй звязаны, то есть вот з садка ўсё павінна пачынацца. Ну, зразумела, што з бацькоў, але, ну, уявім сабе, што вот бацькі, яны такія, як яны ёсць сёння. Беларусізацыя, умоўна кажучы, там ці вот ўсё ж таки некае раскрыццё ідэнтычнасці, пачынацца ўсё адразу там з дзіцячага садка. Для гэтага у дзіцячым садку павінны працаваць беларускамоўныя, беларуска-арыентаваныя нянечкі, выхавацелькі і ўсё астатняе. Адкуль яны возьмуцца? Іх павінен даць ВНУ. ВНУ для того, каб яны таксама выраслі там беларускамоўнымі, беларускацэнтрычнымі, павінны адукоўваць беларускамоўныя выкладчыкі, якіх таксама няма. І то есть вот як? З чаго пачаць? Вот як зварушыць гэты камень? Зміцер, а вы скажыце мне, якія былі самыя крутыя школы в Беларусі? Такія беларускацэнтрычныя, умоўна кажучы, якія вы ведаеце? Былі прыватныя школы, правда, ну, акрамя 23-й гімназіі. Прыватныя школы, якія зрабілі бацькі для сваіх дзяцей. І яны знайшлі выкладчыкаў. Гэта все реально, мне здаецца. Мне здаецца, мы ўвогуле павінны ісці да таго, каб у нас не было цэнтралізацыі, каб рабіць это все вельмі дэцэнтралізавана. Заўсёды можна знайсці людзей, якім хочацца працаваць там у беларускамоўным садку. Толькі, ну, для гэтага, якія вывучаць мову за 3 месяцы. Ну, сур'ёзна. Ну, беларусы, якія ведалі яе калісьці в школе, прынамсі, неяк. Толькі, ну, гэта павінна быць матывацыя, гэта павінна быць лепшыя умовы працы. Там я не кажу толькі пра грошы, але так далей. Таксама мы ведаем, што некаторыя бацькі аддаюць дзяцей з небеларускамоўных сем'яў, аддаюць дзяцей беларускамоўныя класы, таму што яны ведаюць, што гэта будзе трошкі іншая таксама культура, суадносінаў паміж дзецьмі таксама.
потому что гэта хутчэй інтэлігенцыя, і гэта пытанне того, мне здаецца таксама, што мы не можем выхаваць всех людзей в Беларусі. Нам трэба, умоўна кажучы, зрабіць гэта для шляхты, для эліты, яколі гэта назваць, не шляхты, што там хтосьці з дзедуляў быў шляхтай, а для шляхты ў сэнсе людзей, якія як бы себя паводзяць як шляхта, якія беруць адказнасць там за сваю краіну, за сваі там дзяцей, за свой асяродак і так далей. І калі вось мы зробім гэтыя 10% шляхты, 15%, то мне здаецца, можна пасля ўжо расслабіцца, таму што все астатнія пойдуць туды, куды паведуць лідары просто. Сур'ёзна, калі ты захочаш быць элітай, а эліта вось такая, то ты просто выучыш беларускую хуценька і прачытаеш кніжку, што трэба ведаць кожнаму беларусу. Можа прайсці, гэта такі вельмі прывабны, знаеш, кожнаму хочацца быць там, спрычыніцца там да эліты, быць шляхтай і гэтак далей, але гэта вельмі доўгі шлях. Неяк Олег Трусаў мне сказаў такую рэч, говорит, ты ж ведаеш, што беларусы, яны як законапаслухмяныя людзі, яны вельмі любяць как бы арыентавацца на кіраўніцтва, на начальнік, як начальнік, так і я. І калі это уже не эліта. Але гэта мы гаворым зараз такую пра глобальную беларусізацыю беларускага грамадства. Калі ён кажа, калі, скажем, будзе нармальны беларускамоўны прэзідэнтка, неважна, там кіраўнік, але беларускамоўны, беларускацэнтрычны, усе міністры захочуць как бы быць падобнымі да галоўнага свайго кіраўніка, на начальніка на свайго. І праз 3 месяцы, кажа, як вы кажаце, міністр загаворыць таксама па-беларуску. Праз паўгады у міністэрствах усе загавораць па-беларуску, а глядзіш праз год і усе астатнія, таму што как начальнік. Слухайце, я супраць такога. Вось гэта такая штука, як бы калі мы размаўляем пра людзей... Тут же ж прымусу няма, то есть оно само. Як пра падданых, якія будуць старацца спадабацца свайму начальніку і такія рэчы. Я б вельмі хацела, нават не гледзячы на то, на якой мове хто будзе размаўляць, каб мы ўсё ж такі больш пачалі быць грамадзянамі, адказнымі за сваю краіну і там за свае супольнасці і так далей. Нават калі гэта была расійскамоўная супольнасць, я б выбрала такую, чым то, дзе все будуць размаўляць па-беларуску, каб спадавацца свайму начальніку, шчыра кажучы. І здаецца, адтуль у нас пойдзе, таму што гэта, як бы, не ведаю. Давайте просто зробім, паспрабуем все разам зрабіць просто такі, реально выхоўваць эліту. Калі мы будзем вучыць дзяцей такім рэчам, так трошки шырэй, чым, там, не ведаю, 2%, напрыклад, на 10%, бацькі будуць таксама бачыць гэта і прыядноўвацца. Але нават калі мы гаворым пра такі вось падыход да гэтай мяккай паступовай беларусізацыі, гэта ж все адно павінна быць нават не тут у нас у дыаспары, ў суполках, гаворка ідзе пра Беларусь унутры Беларусі, і гэта немагчыма будзе без спрыяння з боку дзяржавы. Значыць, Беларусі трэба пакуль адпусціць і рабіць тое, што мы можам рабіць зараз за мяжой. То есть расціць эліту за мяжой. Расціць эліту за мяжой, рабіць онлайн нейкія там рэчы для того, каб людзі в Беларусі маглі, не ведаю, включыўшы YouTube, далучыўшыся да нейкай Zoom-канферэнцыі, паўдзельнічаць, напрыклад, у сустрэчы скаўцкай арганізацыі беларускамоўнай з гэтымі всеми каштоўнасцямі і так далей. Пакуль экстрэмісткай не прызнаюць, канешне, але... А вам не падаецца, што мы можам патрапіць у сітуацыю, я вясной 22-го года, на вашым месцы сядзеў Альгерд Бахарэвіч. І мы з ім размаўлялі, я кажу, Альгерд, табе не падаецца, што у нас заўсёды быў у грамадстве беларускім такі раскол, але калі да 20-го года ён быў па такіх адносінах да нацыянальных розных каштоўнасцяў, то стаўленне да мовы, да гісторыі, да сцяга і гэтак далей, то пасля 20-го года мы падзеленыя на тых, хто біў, і на тых, каго білі. Я говорю, і як мы можам, калі сітуацыя зменіцца, муры рухнуць, мы зможам вярнуцца, як вось гэты падзел зруйнаваць. І ён кажа, ты ведаеш што, з гэтым справімся, это ўсё фігня. Это не такі страшны падзел.
хто зрабіў злачынствы, той сядзе, хто там штосьці, ну там можа люстрацыя, дзесьці замірэнне, дзесьці прабачэнне, гэтым справімся. Гэта не страшны падзел. Больш страшны падзел іншы. Кажу, ну які іншы? Вясна 22-го года, калі гэта пра гэта ўвогуле не то, што мейнстрымам не было, а пра гэта ўвогуле пакуль яшчэ не гаварылі. Ён кажа, падзел на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. Кажу, да ладно, ну, Альгерд, прычым тут адно да другога? З'ехаў, застаўся, у нас усіх аднолькавыя каштоўнасці ў галаве, мы пра марым пра нейкія змены, пра сваю адзіную Беларусь. Не, кажа, чым далей, тым больш мы будзем разыходзіцца. І вот уявіце сабе, я нават не пра тое, што вот мы тут з вами сфармулюем нейкую нацыянальную ідэю, прыбяжым туды пасля таго, як муры рухнуць, а нам скажуць, надайце што, дзе фармулявалі, туды і там яе і жывіце в адпаведнасці. А вот нават калі вот мы гаворым пра вот гэтае вырошчванне ці там фармаванне такой эліты, там тым больш скажуць, якая эліта, якая шляхта. Ідзіце і шляхтуйце там у сваіх Амерыках, Канадах, Польшчах і ўсе астатнія. Людзі, якія хто? Якія будуць чым займацца в Беларусі ў гэты час? А яны, якія там зараз жывуць? Ну, да, якія там зараз жывуць, ну як бы я не кажу, конечно. Якія скажуць, вы ўжо зусім адрозныя ад нас. Ну добра, але нас будзе шмат таксама, па-першае. Па-другое, ну на жаль, размаўлялі мы недавно з маёй старэйшай дачкой про тое, што можа быць сітуацыя, што мы ніколі не вернемся туды. Ну можа быць. Ну, я, напрыклад, прыехала сюды працаваць в універсітэце, каб набірацца опыта для міністэрства адукацыі беларускага. І так вось гэта ўжо 20 год цягнецца. І можа быць, нам трэба трошкі пачынаць рабіць штосьці такое, як габрэі. Калі мы не можам зараз нічога рабіць в Беларусі, ну, мы можам перажываць за гэта і нічога не рабіць. Альбо можам рабіць тое, што мы можам зрабіць, ну, на выгнанні, падтрымліваць сваю культуру, вырошчыць сваіх дзяцей. Ну, як бы, ну, габрэі змаглі. Окей, яны вельмі разумныя ўсе, але ну, мы тоже такія, нічога сабе. Не дуракі. Ну, мне здаецца, нам трэба проста арыентавацца на тое, што мы можам рабіць. Гэта вось так, як, дарэчы, як выхоўваць дзіцёнка з нейкімі асаблівасцямі. Ты ведаеш, што ты нічога не зробіш, так, што было ідэальна. Але ты робіш проста максімум з таго, што ты можаш. Каб проста, нават, ну, каб проста зрабіць макс, што ты можаш. А ты не можаш зрабіць все, і ты это ведаеш. Мне здаецца, гэта наша сітуацыя. Мы не можам рабіць зараз нічога в Беларусі. Аб'ектыўна. Мы павінны рабіць тут. А пасля, як там будзе, ну як бы... А можа быць, будзе класна. Ну так, ведаеце, я записываў размову з беларусам Алесем, які жыве ў Сіэтле і жыве ўжо даўно. Але вось ён такі беларус, беларускацэнтрычны, у яго там сям'я, жонка украінка, двое дзяцей. Ён кажа, як толькі з'явіцца магчымасць, я ў Беларусь вярнуся. Я кажу, а дзеці твае? Ён кажа, а дзеці не. Дзеці ўжо амерыканцы. Ось вот пра вяртанне, ці не занадта вот мы аптымістычна глядзім на гэты момант? Ну, гэта ж залежыць, калі гэта вяртанне будзе. Калі б гэта было праз 2 гады, я ведаю, што мы б все пераехалі. Але калі гэта будзе праз 20, ну, мае дзеці будуць в коледжах в іншых краінах в любым выпадку. Ну, мы не можем, ну, просто мне здаецца, што мы вельмі шмат перажываем за тое, на што мы не маем уплыву. Не, тут как бы не про перажыванне, а про тое, што ну вот мы тут росцім эліту, умоўна, шляхту. І вот прайшло 20 гадоў, і мы тут вырасцілі, у нас атрымалася, ну там, хай там не ўсіх у шляхту перарабілі, але вырасцілі там з дзяцей, з унукаў, самі дзесьці штосьці. А прайшло 20 гадоў. І там, каму там тая шляхта патрэбна? Слухайце, вось калі мы гэта не зробім, то ніхто не вернецца, правильно, праз 20 гадоў з нашых дзяцей, я маю на ўвазе. Калі мы гэта зробім, можа быць, яны не вернуцца, можа быць, яны зробяць там сацыяльныя нейкія фірмы, каб дапамагаць тым, хто там. Можа быць, зробяць проста бізнесы нейкія, і гэта будзе раскручваць гаспадарку. Просто, ну, калі не зрабіць, то як бы лепш не будзе. Калі зрабіць, магчыма, гэта будзе лепш. Вось мне здаецца, та ідэя, пра якую я кажу. Добра.
Наталья, пытанне на засыпку. Угу. А беларусы як нацыя яны сфармаваліся? Я не ведаю. Ніхто не ведае, правда? Ніхто не ведае вызначэння нацыі. Так насамрэч. То есть вы вот этим Википедии мужчин О, не доверяете? Ну, как бы просто, да. Ну вот я верну вам ваш аргумент. Спытайте у любого поляка. Вы як нацыя сфармаваліся, що вам поляк скажа? Ну, добра, калі вы мяне в этом сэнсе пытаеце, як кожнага поляка, кожнага беларуса, то я скажу, што так. Мы все ведаем, што мы беларусы, і мы уже вельмі добра ведаем, наколькі мы адрозніваемся ад усіх суседзяў, мне здаецца. Що дзіўна, калі сказаў просто як нацыя, тады не ведаю. Ну, в сэнсе, я так трошки думаю, может быть, вы там в нейкім сэнсе навуковым пытаецесь. Я на гэтае пытанне так адказаць не магу. Не, я чисто побытовым чалавечым. Так. Мы тут з вами не фармулюем нейкія там тэарэмы нацыянальнага будаўніцтва. Мне здаецца, што так. Ну, як бы не ведаю. А як даўно? Вот калі мы сфармаваліся, то як даўно? Ну, 20-й год хіба. Улічваючы масавасць гэтай з'явы просто. Такой яднання і як бы падтрымкі адзін аднога. Паглядзіце, што з нашымі донатамі. Я, напрыклад, просто цешуся капітальна, калі я гэта бачу ўсё. Мы вырашаем самі справы ввогуле без дзяржавы. Не? Ну, у пэўным сэнсе, да, з другого боку, мы ж не фінансуем свае нейкія там палітычныя структуры. Ну, я вось вельмі за тое, каб фінансаваць офіс Ціханаўскай з такіх умоўных падаткаў, такіх пасля падаткаў в іншых краінах. А беларусы гатовы плаціць падаткі за мяжой? То есть вот я разумею, яны гатовыя дапамагаць. Вот ім баліць. Ёсць талака спрадвечная, ёсць салідарнасць, там, як хочаце. Яны гатовыя гэта рабіць у большай ці меншай ступені, асабліва калі эмацыйна іх сітуацыя закранае. А вот так вот цвяроза, з халодным розумам плаціць падаткі на тое, каб там, умоўна кажучы, скажа, каб Франак вячорка ездзіў па сваіх турызм загранічны. Я Франку плаціла вельмі як найбольш. Без яго я не ведаю, што было ввогуле з усім гэтым. Это так, рэмарачка. А паглядзіце, што Лібер робіць за свае грошы. Ну, не гатовыя? Ну, колькі такіх лібераў? Ну, але ён ёсць. І гэта, как бы, я не ведаю, як некая зорка на небе адзіная, фактычна, ледзь не адзіная. Ну, але, добра. Наталья, я вот доўга стрымліваўся гэта вот, хотя про Ірландыю, да. Не, але я не з таго, што вы там у Ірландыі моркву вырашчваеце. Хотя это таксама вельмі дзіўна. Морква расла 4 месяцы. Да. А я пра іншае. Заўсёды, калі мы кранаем как бы пытанне таго, што ну вот чаму беларусы так ставяцца там да сваёй мовы, вот моўнае пытанне, чаму вот так вот нацыянальная некая свядомасць у беларусаў такая слабая, заўсёды галоўны аргумент Ірландыя. А вот паглядзіце, як в Ірландыі, і нічога, гавораць па-англійску, это ж не зрабіла іх уже не ірландцамі, а англічанамі, там умоўна кажуць, ці яшчэ што-нибудь. Вот параўноўваюць, перш за ўсё, потым на другім месцы ідзе Швейцарыя, вот, з кантонамі, там, з рознымі, з 4 са сваімі мовамі дзяржаўнымі, ці колькі іх, ці 6 там нават, уже не памятаю. Але вот вы параўноўвалі, пажыўшы в Ірландыі, там, я так разумею, што ўсё ж таки і ўжо там з кімсьці пазнаёміліся, там былі там з мясцовымі. Вы параўноўвалі Беларусь і Ірландыю? Ну, раней я думала, што мы вельмі падобныя. Мне здаецца зараз, што вельмі нават і не. Па-першае, ну, як бы іх мова проста вельмі адрозніваецца. Это іншая моўная група, наколькі я разумею, ад ангельскай. Дарослыя збольшага мову не ведаюць. Ну, вось людзі майго пакалення, я не сутыкалась ні з кім мы размаўлялі на гэтую тэму, хто б сказаў, я ведаю ірландскую. Ірландскую мову ведаюць настаўнікі пачатковай школы ад 1 до 6 класа. Ты не можаш там вучыцца на настаўніка пачатковай школы, если ты не ведаеш на ўзроўні B2, што таксама як бы, ну, не ідэальны ўзровень. Ну, і дзеці вучаць в школе, але, ну, шчыра кажучы, это не вельмі інтэнсіўнае вывучэнне нейкае. Сумнеюся, шчыра кажучы, што мае дзеці будуць ведаць пасля школы
пасля пачатковай прынамсі ірландскую мову. Ёсць школы цалкам ірландскамоўныя, ну вось напрыклад мы жывем у такім вёсцы мястэчку, дзе жыве 2000 людзей, і большасць ходзіць в звычайную такую ангельскамоўную школу. Хтосьці ходзіць там в незвычайную ангельскамоўную школу, там не каталіцкую, а пратэстанцкую. І ірландская моўная школа, она вельмі маленькая. Просто вельмі мала дзяцей туды ходзіць. Она вельмі новая, вельмі класная, але як бы таксама, я так разумею, бацькі думаюць пра перспектыву пасля вучыцца і так далей. Тыя людзі, якія жылі... Ну, мы живем просто на самой поўначы Ірландскай рэспублікі, і вось, ну, там 30 километров можна съездить, там, не ведаю, в ресторацию. Мы часам ездим в Британию, в паўночную Ірландию, якая належыць да Великобритании. І людзі, якія просто пераехалі, там, ну, зусім спакойна можна перамяшчацца, куды там хочаш, і яны ўвогуле ніколі не вывучалі ірландскую. Вельмі шмат людзей не хочуць прыяднання, напрыклад, паўночнай Ірландыі да Рэспублікі Ірландыі, таму што, ну, там трошкі па-іншаму падаткі і все такое. Я б не параўноўвала цалкам мой вопыт з тым, што як бы агульна ў Ірландыі адбываецца, бо это так 50 год таму, можа быць, культурніцкая Ірландыя, якая в цэнтры, але я не бачила такого, шчыра кажучы, фанатызма вывучыць мову, такого, як у нас. Мне здаецца, людзі ўжо пасля школы не вучаць там мову, а мы вучым. Фанатызма такого, як у нас. А у нас ён ёсць, не у нас з вами, а вот у шырокай масе ў беларусаў. Мне здаецца, ёсць зараз. Людзі, якія за мяжой, я нават, ну, часта ваши праграмы гляджу, і людзі, ну, пераходзяць на беларускую, так. Добра. І дзяцей стараюцца аддаць нейкія там гурткі, таксама тут беларускамоўныя. Добра, такі аргумент гучыць, што, ну вот глядзіце, ну ірландцы гавораць па-англійску. Ну уже фактычна там ірландская мова не ўжываецца. Ад гэтага што яны? Перасталі быць ірландцамі? І маўляў, ну так а што беларусы? Ну па-руску гавораць. Ну, там не слухайте гэтага прыкаліста, который кажа, што мы там рускія са знакам якасці, мы застаемся ўсё адно беларусамі са сваёй рускай мовай. Ну, ці не? Я з гэтым згодна, калі каротка. Я не бачу, шчыра кажучы, праблемы ў тым, што хтосьці размаўляе па-беларуску і з'яўляецца беларусам. Я таксама па па-беларуску і беларускую, па-расейску і ідэнтыфікую сябе як беларус. Я прыгадываю, до 20-го года, неяк мы разам з Матолькам былі у нейкай такой журналісцкай паездцы з-за мяжой Фінляндыі, здаецца, 18-й год ці 19-й, что-то там такое. І что-то пачалі гаварыць, говорю, Матолька, калі ты ўжо на беларускую мову перайдзеш? І ён кажа, што а ты не заўважыў, што апошнім часам беларускі нацыяналізм гаворыць па-руску? Ну, я не бачу тут супярэчання. Але наколькі гэта ўсё ж таки для вот нашага беларусацэнтрызма нармальна? Ну, для маіх дзяцей гэта будзе праблема, потому што яны расейскую не разумеюць вельмі добра. Іх бабуля, напрыклад, онлайн з імі пераходзіць на беларускую. Ну, ведаеце, калі мы записывалі размову з Івонкай Сурвілай, а тады мы записывалі, працавалі дваём яшчэ з нашим расійскім рускамоўным калегам Гаруновым, то мне даводзілася пытанні Гарунова, які пытаўся па-руску, Івонцы перакладаць, таму што яна не разумела расійскую мову. То есть вот я разумею, што можа быць вот такая, у прынцыпе, праблема можа быць, там, ну, у тым сэнсе, што вот такія дзеці, якія не вучаць і не ведаюць расійскую мову, яны могуць не разумець, ну, але іх-то беларусы звычайныя ў Беларусі будуць разумець іх беларускую мову. Але тым не менш, вот нам з гэтай сітуацыяй нічога рабіць не трэба, то есть вот як ідзе, так ідзе. Ну, Зміцер, трэба рабіць. Вось гэта тое, што, ну, як бы тое, пра што я кажу. Это трэба пачынаць рэальна, проста уплетаць гэта ў нейкія цікавыя рэчы.
беларускую мову. Просто, ну, это заўсёды так было. Это было в 90-х, это было в 2000-х, што все, што мы робім такое беларускамоўнае, гэта просто якасць вау. Гэта якасць вау, гэта часта вельмі бясплатна ў параўнанні з тым, што робяць, напрыклад, людзі нейкія там у гуртках ці штосьці. А ці не дойдзем мы, на ваш погляд, да такога вот беларусы да такой жа ступені стаўлення да мовы, як тыя ж самыя ірландцы, вот якія, як вы кажаце, вот яны лічаць, што, ну, в прынцыпе, яна как бы... Ну, мне здаецца, ім проста вельмі цяжка. Гэта не адзін год ты патраціў. Вы ведаеце, што, напрыклад, в Duolingo самая папулярная мова для вывучэння гэта ірландская. Ну, як бы, можа быць, гэта школьнікі, моя, напрыклад, дачка карыстаецца гэтым таксама, але ім проста вельмі цяжка. У нас, калі, ну, сур'ёзна, калі напружыцца, праз 3 месяцы ты пачнеш размаўляць як-ніяк па-беларуску. А ім трэба, не ведаю, 3 гады, 4 гады. Мне здаецца, мы ўсё роўна гэта пераламаем і просто калі асабліва за мяжой, мы ўсё роўна ідэнтыфікуем сябе як беларусаў, мне здаецца, працэс уже ідзе, ён уже не спыніцца. Беларусізацыя. А ён сапраўды ідзе, таму што, ведаеце, калі мы записывалі вось праграмы для гэтай кнігі ў 20-м годзе, 20-м, 21-м, і калі я пытаўся у сваіх вот гасцей про тое, што, ну, вот глядзіце, беларусы раптам у 20-м годзе, асабліва вот гэта добра было відаць па дваровых сустрэчах, зацікавіліся сваім, яны адкрывалі для сябе ўсё. І там і музыку, і тэатр, і літаратуру, і гісторыю, і філасофію. Вау, у нас свая філасофія ёсць, там філосафы, Мацкевіч, давай лупі. Я казаў, вот гэтыя змены, наколькі яны незваротныя, і ўсе там казалі 100 пудоў, пасту ў цюбік назад не запхнеш, незваротныя. Але ці сапраўды гэта так? Вот калі паглядзець на тое, што здарылася, той шлях за 4 гады, якія мы прайшлі, як там Беларусі рэпрэсіі і русіфікацыя тотальная, так і тут таксама, ну, нейкая, можа быць, страта імпэту, жаданне, ну, неабходнасць уладкоўваць сваё жыццё ў эміграцыі, стомленасць пэўная ад усяго, што, как бы, ну, было цікава, да, ну, час прайшоў. Мне здаецца, што ідзе гэты працэс. Ёсць гэтыя, сорі, што 3 раз паўтараю пра гэтыя проста неверагодныя дзяўчыны ў Вроцлаве. Паглядзіце, колькі таксама ўсяго адбываецца ў Польшчы. Гэта тэатр Купалінка, ну, дзеці ж туды ходзяць, і дарослыя ходзяць, дарэчы. Гэта вельмі шмат, яны там некалькі групаў маюць, яны летнікі робяць вельмі паспяхова таксама. Мне здаецца, гэта ідзе, можа быць, не так, як бы, я ведаю, што хацелася б, каб ужо все адразу 100%, але, ну, так не будзе ніколі. Просто, как бы, з Каштуся Каліноўскага, вот, как бы, імкнуцца нейкую там схіліць да беларускасці беларусаў, а яны такое адчуванне, што, как бы, там, как бы, як заўсёды у беларускім такім стылі сваім, там, падазрычельна глядзяць на ўсіх гэтых, што куды там вы нас цягнеце? Я буду проста зноўку прагучу вельмі старамодна ў сэнсе з 90-х, але мы павінны зрабіць гэта крутым проста, рэальна. Гэта вось так, як гэтыя скауты. Можна было ісці в нейкія расейскія, і это было б фармальнасці штосьці там, а можна было ісці да нас, это было жывое, весёлае, значна лепш можна было б зрабіць, канешне, гледзячы з сённяшняга часу, але гэта было цікава, і гэта было незвычайна, і гэта было бясплатна. Што вельмі важна. Ну што ж, як сказаў у нас у праграме Франак Вячорка, якому вы лічыце, што трэба вельмі добра плаціць? Вуліцы яго імя называць трэба на маё меркаванне. Беларуская нацыянальная ідэя павінна гучаць і выглядаць сексі, да? Дакладна. Это хіба таксама в 90-х казаў, так? Альбо на пачатку 2000-х. Ну што ж, ўсё ж такі нацыянальная ідэя, а яна нам патрэбна? Мне здаецца, она у нас ёсць ужо пасля 2000-га. В сэнсе, на мой погляд, мы можем все зрабіць самі, без всялякіх дзяржаваў і так далей, і это вельмі круто. І гэта можа быць мой проста. І гэта такая грамадзянская, не ведаю, грамадзянская актыўнасць і
плюс беларуская мова. Таким чынам, давайте вот, а то вы уже тут уже кинуліся нацыянальную ідэю, мне у нас вона ёсць, что тут у нас пытаецца, але так каротенькі бліц, на ваш погляд, новая Беларусь, наша Беларусь, беларуская Беларусь, яна павінна быць з якім палітычным ладам? Гэта што, на ваш погляд? Гэта, я не ведаю, там прэзідэнцкая, Не, ну, парламентская республика а можа быць вялікае княства 2.0. Ну, таксама варыянт. Але насамрэч я думаю, што парламенцкая республика. Мне здаецца, ўжо траўма ад прэзідэнта у нас дастатковая. Да, нехта мне сказаў, што у беларусаў у новай Беларусі слова прэзідэнт трэба забараніць увогуле. Ну, недобрае гэта слово для нас, на жаль, да. Какое-то ўвогуле такое штучнае і такое варожае для беларускага вуха. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская Одна. Толькі што вы нам рассказывалі про тое, што да... Ну, людзі могуць размаўляць якім хочацца, ніхто ж ім не забараняе, правильно, але все павінны мець права доступа да ўсяго з беларускай мовай. Мяжа з Расіяй. Памацней нейкая такая. То есть крокодилаў ці алігатараў запускаем. Сценачкі нейкія такія сур'ёзныя. Усё ж таки, нягледзячы на тое, што вот мы павінны вяртаць сабе вот гэтую беларускасць, але паступова. То есть мы не мусім, не будзе выглядаць так, што вот увесь свет глобалізуецца, а мы тут спрабуем ўсё ж таки нейкім нацыябудаўніцтвам займацца, вяртаць сабе нацыянальныя каштоўнасці. З таго, што я гляджу, то увесь свет выбірае зараз правых, Зміцер. На жаль, зноўку. То есть ізноўку будуюць такія сцены, каб свой дом. Ну пачынаюць, мне здаецца, да гэтага ісці зноўку. І правыя так настроі, ну, бачна зараз шмат дзе. Ну і як жа ўсё ж таки нацыянальная ідэя ад Наталі Артёменкі гучыць? Мне здаецца, мы грамадзянская нацыя, і мы просто можам зрабіць такое жыццё, як мы хочам. Не, ну, мы грамадзянская нацыя, гэта не гучыць так, вот ведаеце, што запальвае агонь у вачах і вядзе нас да нейкай светлай касмічнай будучыні. Для мяне запальвае. Вось, дарэчы, вяртаючыся да міністраў, я все ж таки хацела, каб гэта былі прафесіяналы ў сваіх галінах, і мне все роўна, на якой мове яны будуць размаўляць. Праўда, мы можам просто стварыць класнае месца сабе, каб жыць. Калі зможам зрабіць яго беларускамоўным, будзе міла. Але, ну, не ведаю, для мяне гэта не так прынцыпова просто. Давайте все ж таки паспрабуем что-нибудь такое прыгожае, вот как бы вот чтоб вот как бы нас павяло неяк, каб вы так выглядалі, як вот это французская. Ну, не, дзякуй. Ну, у тым сэнсе свабода, роўнасць, братэрства, но у што-нибудь у гэтым сэнсе. Ну, Зміцер, гэта просто не то, што я думаю. Я, правда, ніколі не... Для мяне беларуская мова была заўсёды важна, як моя мова. Для мяне ніколі не было важна, каб все мои сябры размаўлялі па-беларуску, муж альбо хтосьці там яшчэ. Гэта просто натуральная штука для мяне, але кожны павінен сам сабе выбіраць. І, ну, тое, што мы можам зрабіць, гэта акуратненька, паказаць людзям, як гэта прыгожа, дарэчы, размаўляць па-беларуску значна лягчэй для сківіцы. Сур'ёзна, всім вельмі раю паспрабаваць сказаць любой сказ па-расейску і па-беларуску, і паглядзіце, наколькі гэта прыемна рабіць па-беларуску. Это можа ад таго, што ў нас пабудова сківіцы іншая. Не ведаю. Вот яны, вот ведаеце, яны Беларусь не могуць вымавіць. Беларусь, я почему-то у іх все увесь час. Ну, гэта я сур'ёзна кажу, зараз не жартую. Я таксама. Тым не менш, вот ваша фраза, што грамадзянская нацыя, мы можам самі ўсё зрабіць. Хто-то мне Наважылаў, по-моему, сказаў такую фразу, что не перашкаджайце нам рабіць сваё. Дакладна. Мы реально, просто мы, мне здаецца, унікальны народ, нацыя. Таму што, як бы, реально, мы можам зрабіць все самі. Нам не трэба, не ведаю, аграменнай надбудовы ўсяго над намі, каб штосьці працавала. І мы зробім, калі толькі б можна было
вярнуць сабе краіну у любым стане, і мы зробім класнае месца. Дзякуй вялікі. У прынцыпе, как бы рабі, не перашкаджайце нам, і мы сваё зробім, і зробім это по-беларуску. Можа быць нармальнай нацыянальнай ідэй. Дзякуй вялікі. Выдатная нацыянальная ідэя ад Натальі Артёменко, і ўвогуле как бы аповед тым, як можна дасягнуць гэтай беларускасці. А да Беларусі мы будзем ісці любымі шляхамі, нават праз зоры. Так што вось гэтую цішотачку я з задавальненнем вам перадаю ад Еўрарады праграмы «Ідэя Х», а сябе асабіста. Спадзяюся, будете у Ірландыі у ёй моркву. Абавязкова. Дзякуй вялікі. Наталья Артёменко, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся. І, дарэчы, парада ад Наталі вельмі добрая. Для сківіцы вельмі добра, калі будете по-беларуску часцей гаварыць. Жыве Беларусь. Жыве.